Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. 7 красавіка у Мінску і ўвогуле ў Беларусі стартуе трэці па ліку фестываль дакументальнага кіно «Беларусь Докс». Самае галоўнае, што гэта онлайн-фестываль і ягоны арганізатар Алесь Лапо сёння наш госць. Прывітанне, Алесь. Добрый дзень. Ну, вы сапраўды прыдумалі класны такі фестываль, і ніхто не ведаў, відаць, яшчэ тады ў 2016 годзе, што ў 2020 годзе гэта будзе самы аптымальны фармат для сённяшняй сітуацыі. Ну так, можна сказаць, што і тады, і ў 16 і ў 18 годзе, калі мы праводзілі папярэднія выпускі, таксама было актуальна, таму што існуе зараз такая праблема, што беларускае кіно, дакументальнае беларускае кіно няма дзе паглядзець. А зараз, тым больш бяспечней сядзець дома, глядзець хорошае кіно. І трэба сказаць, што гэтая сітуацыя таксама паўплывала на наш фестываль, таму што, напрыклад, офлайн адкрыццё мы адмянілі, цалкам засяродзіліся на онлайн-фармаце. Слухайце, так, атрымалася, што самы такі час для падобных фестываляў, тым больш, што зараз ужо і Каны адмяніліся, і паўночнае ззянне адмянілася, то бок, сапраўды людзі масава пачынаюць падключаць Netflix, так, і глядзець кіно онлайн. Што сёлета пакажа фестываль «Беларусь Докс»? І, увогуле, калі вы нават яго тады стваралі, галоўная мэта была проста пазнаёміць як мага больш слухачоў, так, з беларускім дакументальным кіно. Так, паказаць тое, што не трапляе на тэлебачанне, таму што на тэлебачанне звычайна свой фармат, свае прынцыпы, туды прабіцца такому добраму, удумліваму дакументальнаму кіно вельмі складана. У кінатэатры таксама, добра, калі гэтыя фільмы пакажуць на лістападзе адзін раз на год, і ўсё. Таму, тым больш, што гэта вельмі абмежаванае кола, а тут мы нічым не абмяжоўваем сябе. Фільмы можна паглядзець у любой кропцы свету. Мы адмыслова транслюем фільмы з англійскімі субтытрамі, каб і іншаземцы таксама маглі паглядзець, маглі ўбачыць, асабліва тыя, хто цікавіцца Беларуссю. Наконт сёлетняй праграмы. Наконт сёлетняй праграмы. Гэтым разам, як і заўсёды, падборка з 7 фільмаў. Кожны дзень там па аднаму фільму, так? Так, кожны дзень можна глядзець толькі адзін фільм, 24 гадзіны ёсць на тое, каб паспець паглядзець. І сёлета ў праграму, можна так сказаць, хедлайнерам фестываля ёсць фільм «Дэбют» Настасі Мершнічэнкі. Шмат хто пра яго чуў, таму што гэта намінант на «Оскар» ад Беларусі 2019 года. Гэты фільм, прэм'ера яго адбылася на амстэрдамскім кінафестывалі «ІТФА», што гэта самы статусны фестываль дакументальнага кіно. І там ён нейкую ўзнагароду атрымліваў на кракаўскім кінафестывалі, паказваўся на 2 дзясятках фестывалей і быў непрацяглы, меў пракат у Беларусі. І тым не менш, я думаю, што і зараз будуць людзі, якія з цікаўнасцю паглядзяць на гэты фільм, які распавядае пра жыццё ў гомельскай жаночай калоніі. Даволі кранальная гісторыя ўсім раю. І астатнія фільмы, яны, пэўна, трошкі менш пра іх пісалася ў СМІ, але ўсе яны вартыя таго, каб іх пабачыць. Гэта і фільм «Трэнер» Вольгі Абрамчык пра трэнера футбольнай каманды па інтуітыўнаму футболу, дзе гульцы не ведушчыя альбо маюць вялікія праблемы са зрокам. Гэта і фільм «Цар гары» Андрэя Куцілы, які у цікавым фармаце распавядае пра беларускі пратэст, такі фільм з гумарам усім раю. Гэта і фільм «Полацкі вальс» Вольгі Дашук, вытворчасці студыі «Летапіс», які распавядае пра полацкага кіраўніка хору,
Простая жыццёвая гісторыя, якая паказвае, што ў прынцыпе у любога чалавека можна знайсці тое, што будзе кранаць, тое, што здолеюць адчуць масы. Вот. Фільм «Фальклор і жыццё» Юрыя Тимофеева, таксама вытворчасць студыі «Летапіс» Нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм», складзены па крупіцах на аснове фальклорнага матэрыяла. Ён шукаў у розных абрадах беларускіх эратычны нейкі падтэкст, і менавіта з такіх кавалкаў складаецца гэты фільм. Ну і іншыя фільмы таксама. Усе фільмы вельмі цікавыя і варты таго, каб глядзець іх. Слухайце, я бачыла, што на Талацэ можна падтрымаць фестываль, так? Так, будзем вельмі ўдзячныя за падтрымку, таму што фестываль чыста на прыватнай ініцыятыве трымаецца, на энтузіязме людзей, якія яго робяць. Вот. І таму за любую падтрымку будзем вельмі ўдзячны. Гэта нас падбадзёрвае, што называецца, і паказвае, што фестываль камусьці патрэбны. Слухайте, наколькі ўвогуле насустрач ідуць рэжысёры, так? Таму што ж звычайна фільмы, якія там ездзяць па фестывалях, іх там трымаюць за замкамі, так? Але тут онлайн-фестываль, то бок яны зацікаўлены, так разумею, так? Ну, рэч тым, што я сам займаюся таксама здымкамі дакументальнае кіно, і гэта ўсё разумею, і гэта ўсё ўлічваю, што паказ в онлайн-фармаце можа потым зашкодзіць нейкаму фестывальнаму прасоўванню. Таму я не запрашаю вось самыя свежыя фільмы у праграму, а пераважна звяртаю увагу на тыя, которые ўжо першыя паказы свае правялі на розных міжнародных кінафестывалях. У гэтым годзе бадай што толькі адно выключэнне, гэта фільм «Фальклор і жыццё» Юрыя Тимофеева. Гэта будзе нацыянальная прэм'ера. Гэта, можа быць, не зусім фільм разлічаны на фестывалі, але я думаю, што таксама на сваю нішу ён сярод фестываляў зойме. Для фестывалю этнаграфічнага кіно, я думаю, ён будзе вельмі цікавы. Вот. Але астатнія фільмы, яны сапраўды ўжо маюць узнагароды, маюць паказы, прычым абсалютна ўсе фільмы, абсалютна ўсе 6, апроч вось гэтага згаданага фільма праграмы. Слухайте, нядаўна ваш фільм, так, усе мерапрыемствы згодна з планам стаў лепшым, так, на фестывалі «Нефільтраванае кіно», але зараз мы яго не пабачым, так, у межах «Беларусдокс». Ну так, зараз не ўдасца пабачыць. Вось, гэта трошкі не сціпла, так скажем, паказваць сваё. Але можа быць калісьці наступным разам. Вот. Так, сапраўды, трошкі нечакана для мяне было тое, што фільм атрымае гран-пры, ўсё ж такі «Нефільтраванае кіно» фестываль своеасаблівы, разлічаны хутчэй на эксперыментальнае кіно. А ў мяне фільм класічны, дакументальны, і я думаю, што нават арганізатары не чакалі такога рашэння журы. Вот. Тым не менш, я вельмі ўдзячны таму, што мой фільм ацанілі. Пра што ваш фільм, раскажыце, каб вось публіка, якая зараз нас глядзіць, ўсё ж таксама зацікавілася і наступным разам сачыла за афішай. Гэта фільм гэта кароткі метр, гэта ўсяго там 14 хвілін. Фільм пра тое, як малады, актыўны кіраўнік вясковага дома культуры Дзяніс спрабуе арганізаваць камп'ютарны клас для старэйшага пакалення. Вось, і пра тое, ці атрымаецца гэта у яго, можна будзе пабачыць у гэтым кароткім фільме. Гэта рэальная гісторыя, так? Так, конечно. Гэта не той самы малады дырэктар Дома культуры там з раёну недзе... Побалава. Так, Грачоўскі раён. Так, гэта вось пра яго неяк пісалі, так? Так, пра яго часта пісалі, таму што ў яго цікавы лёс, цікавая гісторыя. Вот.
Ось і працяг гэтай гісторыі можна пабачыць. Доўга вы здымалі ўвогуле? Ну, гэта здымалось на студыі «Летапіс», на кінастудыі «Беларусьфільм». І, ну, звычайна, на здымкі такіх сюжэтаў там даецца 6 здымачных дзён. Вось 6 здымачных дзён, мы 2 разы туды з'ездзілі. Вот. І гэты фільм здымаўся ў межах альманаха, які называецца «На сувязі». І гэта цікавая ініцыятыва «Беларусьфільма». Яны запрасілі 4 людзей, якія раней не займаліся, раней не спрабавалі свае сілы на «Беларусьфільме». Ось там і Ксенія Голубович, Максим Швед, Вероніка Бандарович. Мы ўчацвярох знялі па кароткаму метру, па 13 хвілін. Ну, гэта вельмі, я лічу, добрая ініцыятыва, таму што сапраўды студыі «Летапіс» на «Беларусьфільме» зараз не хапае свежай крыві. Вось, і кожны з нас паспрабаваў свае сілы. Ну, і, ў прынцыпе, я скажу, што ў мінулым годзе прынята, можа быць, у асяроддзе шмат дрэннага казаць пра «Беларусьфільм. А ў мінулым годзе, наадварот, 19-й год, можна сказаць, прарыўны для студыі «Летапіс», таму што туды запрасілі, апроч нас, там запрасілі Дар'ю Юркевіч зняць свой фільм, і ён атрымаўся вельмі цікавым. Дмітрыя Махамеда. Гэта, в прынцыпе, людзі, якія вядомыя ў коле дакументальнага кіно, але не здымалі раней, альбо здымалі толькі один раз, як Дмітрый, кіно на «Беларусьфільме». Бок гэта акурат гаворка ідзе пра той самы дыялог, якога раней не хапала паміж як бы дзяржаўнай кінастудыяй і незалежнымі рэжысёрамі, так? Ну, так можна сказаць. Вот. І, ну, я спадзяюся, што гэта працягнецца, таму што гэта дае свой плён, і той жа фільм Дар'і Юркевіч, можа быць, рана яшчэ анансаваць, таму што афіцыйнага абвяшчэння не было, але прэм'ера яго адбудзецца на вельмі прэстыжным фестывалі. Ну, ён, напэўна, будзе перанесены, праўда, як і большасць астатніх, але, ну, гэта вельмі добры крок студыі «Летапіс». Я нагадаю, што гость сённяшняга нашага жывога эфіру арганізатар онлайн-фестывалю «Беларусь Докс», гэта фестываль дакументальнага кіно, Алесь Лапо. Слухайце, ну вось прынята, канешне, лічыць, што ў Беларусі моцная вельмі дакументальная школа, але насамрэч публіка, ну, як заўсёды, не ўмее глядзець дакументальнае кіно. Вось што трэба рабіць, каб нейкім чынам гэты бар'ер быў пераадолены? Просто рэч у тым, што ў масавай свядомасці існуе іншае разуменне, што такое дакументальнае кіно. Усе глядзяць тэлевізар і думаюць, што вось тое, што ідзе па тэлевізару, вось гэта рознае, там, не ведаю, расследаванне, гістарычныя фільмы, гэта і ёсць дакументальнае кіно. Насамрэч, гэты фестываль, ну, вось гэтая праграма і, ў прынцыпе, дакументальнае кіно, якое здымаецца для вялікага экрана, яно пра іншае. Яна пра нейкія гісторыі, якія могуць кранаць кожнага, пра вечныя тэмы. Гэта такое кіно, якое проста не старэе з часам. Вот. Там і зараз ты глядзіш гэтае кіно, хоць яно знятае там, умоўна кажучы, ў брэжнеўскія часы, і адчуваеш дух той эпохі, бачыш гэтых людзей. Ну, гэта важна для гісторыі, для разумення часу. Ну, і я спадзяюся, і тыя фільмы, которые зараз адабраны у праграму онлайн-фестываля, яны таксама, што называецца, застануцца ў гісторыі, і па ім можна будзе адчуць, чым жыла Беларусь вось канкрэтна ў гэты час. Бок атрымліваецца, што няма такога, што як у там класічных, так, класічным кіно, мастацкім кіно, што там ёсць пэўныя тэндэнцыі, што да чаго звяртаюцца рэжысёры, так, там жаночае кіно, ці там больш сацыяльнае кіно, так, а ў дакументальным кіно няма гэтага, так? Ці ўсё ж таксама яно ёсць? Ну, ёсць, конечно. Зразумела, што не проста знайсці грошы на праект, не проста потым прасоўваць кіно, якое мала каму будзе цікавым. Ну, і ўсё ж такі людзі нейкія тэндэнцыі ўлічваюць заўсёды, тым больш, што незалежныя аўтары шукаюць недзе
пічынгуюць праекты, шукаюць нейкія тэлебачанні. Зразумела, тэлебачанні настроены на нейкія тэмы, можа быць, сацыяльныя ці палітычныя. Яны больш бяруць такога, што мае актуальнасць тут і зараз. Таму гэта ўсё ўлічваецца. І нездарма у мінулым годзе два самых папулярных, самых таких удалых фільма, якія мелі добрую фестывальную гісторыю, гэта фільмы Андрэя Куцілы «Стрыптыз і вайна» і фільм Максіма Шведа «Чыстае мастацтва». Яны таксама маюць нейкі палітычны кантэкст, які хоць і можа быць на другім плане, але ён прасочваецца. Калі б не было гэтага, я думаю, не было б і такой ступені прызнання на фестывалях, таму што Беларусь, па шчырасці, мала каму цікава. Вы так лічыце? Мне падаецца, што зараз усё больш і больш цікавасці. Вось нашыя, у тым ліку і прадстаўнікі кінаіндустрыі так былі зараз на Берлінале. Вось Леонід Каліценя мне казаў, што мы ўсім цікавыя. З тымі людзьмі, з которымі я звычайна маю стасункі, яны кажуць, што вельмі цяжка прасунуць нейкую тэму, якая датычыць Беларусі. Прасцей, калі яна звязана з палітыкай альбо з тым жа Чарнобылем, гэта прасцей. А калі просты чалавек і гісторыя простага чалавека з Беларусі, гэта нашмат складаней. У першую чаргу можа быць таму, што яшчэ беларусам закрыты міжнародныя фонды. І толькі праз нейкіх замежных прадусараў яны могуць выйсці на еўрапейскі сусветны прадюсерскі рынок. Але, напрыклад, вось мінулы год ён быў, мне падаецца, вельмі такім удалым для беларускага кіно у цэлым, правда? Па-першае, і шмат класных фільмаў з'явілася, за якія не сорамна. Так, па-другое, сапраўды актыўна вельмі рэжысёры ездзяць за мяжу, вось, паказваць свае фільмы на фестывалях. Ўсё ж добрыя тэндэнцыі назіраюцца. Так, я абсалютна згодны, што 18-19 год гэта па вялікому рахунку прарыўны. І не толькі для дакументальнага, для ігравога кіно таксама. У Беларусі, калі ёсць такая тэндэнцыя, то ёсць надзея на тое, што будзе яшчэ лепш. Калі... будзем спадзявацца на лепшае, натуральна. А ёсць у вас вось нейкая такая ідэальная карцінка, як мусіць выглядаць, напрыклад, як бы вы хацелі, каб выглядаў беларускі кінапрацэс, напрыклад, праз 10 гадоў? Тут безумоўна хацелася б, каб быў незалежны фонд кіно, гэта структура, якая ёсць у ўсіх нашых суседзях, і каб кожны мог падаць туды сваю заяўку і нароўні атрымаць падтрымку дзяржавы. Таму што ўсё ж такі падаткі ўсе плацім, і гэта проста паспрыяла б таму, што кіно было б на лепшым узроўні. Безумоўна, Беларусі не хапае сваёй моцнай кінашколы, таму што ёсць акадэмія мастацтваў, але ўсё ж такі многія выпускнікі наракаюць на ўзровень. І проста майстры не надта жадаюць, я не ведаю, з якіх прычынаў, таксама набіраць курсы. Ёсць, відаць, і выкладчыцкая праблема. У нас ёсць нейкія варыянты, конечно, замежнага навучання, але хацелася б, каб у Беларусі таксама вось гэтая праблема з кінаадукацыяй вырашалася. То бок будуць фонды праз 10 гадоў? Так. Будуць... І сур'ёзныя кінашколы. Класна. Што ж, давайте яшчэ раз нагадаем ўсё ж пра фестываль. Мы пра яго пачалі, пра яго скончым, так? 7 па 13 красавіка онлайн-фестываль дакументальнага кіно «Беларусь Докс». Так, у нас яшчэ у межах гэтага фестываля мы прыдумалі яшчэ такую фішку, што кожны, у прынцыпе, чалавек можа стаць сябрам журы. Вось.
Ну, правда, там не простая умова, трэба прагледзець усе фільмы, праграмы, а гэта таксама непростая задача, таму што гэта такое павольнае, ўдумлівае пераважна кіно, якое часам трэба прымушаць сябе, каб пабачыць, як часам трэба прымушаць сябе пачытаць хорошую кнігу, так і ў гэтым выпадку. Вот. Але тым не менш мы разлічваем, што людзі таксама будуць уступаць у журі. Для гэтага дастаткова запоўніць анкету на нашым сайце ёсць спасылка альбо ў сацыяльных сетках, там Facebook, Контакт, Telegram. Можна знайсці спасылку, можна запомніць гэтую форму, там ужо 8 чалавек, я бачыў, запісалася, прычым запісваюцца людзі не толькі з Беларусі, а з Польшы, з Расіі, з Украіны, нават з Вялікабрытаніі. Так што у нас ужо ёсць такое міжнароднае журі, можна сказаць. І то бок будзе ўсё ж абраны нейкі лепшы фільм, так? Ну так, это хутчэй нефармальная такая адзнака, але гэта трошачкі, так скажем, мы прыцягваем праз гэта аўдыторыю і ўвагу да фестываля. Вот. На фінішы кожны проста можа паставіць адзнаку ўсім фільмам і вось неяк вызначыўшы сярэдні бал, мы абвесцім пераможцу. Класна, дзякую вялікі, Алесь, што вы да нас завіталі. Я нагадаю, што госць сённяшняга нашага жывога эфіру гэта Алесь Лапо, арганізатар онлайн фестывалю дакументальнага кіно Беларусь Докс. Фестываль стартуе 7 красавіка, працягнецца да 13. За тыдзень вы атрымаеце магчымасць паглядзець 7 стужак дакументальных, і самае галоўнае, што яны будуць дасяжныя роўна 24 гадзіны, кожная стужка, кожны дзень, так? І паглядзець іх можна будзе на сайце belarusdocs.com, так? Так, все правильно. Дзякуй за запрашэнне. Вялікі. Усяго найлепшага.